Дорогие друзья, я рада новой встрече с вами. И сегодня я хочу рассказать вам о себе. Я белоруска, живу в Бобруйске и владею хорошо родным языком. И сегодняшняя моя встреча – это вам подарок моих собственных стихов, которые я прочту, и все они прозвучат на моем родном белорусском языке. Так хочется, чтобы вы все поняли. Сначала о себе. На чыстым аркушы жыцця аднойчы план я напісала. Ды, не зрабіўшы адкрыцця, заўважу, здзейснілася мала. І не спыніла я каня, і не змагалася з пажарам. Шмат працавала я штодня, даючы месца дзіўным марам. Нязвыклымі яны былі, бо мне хацелася пабачыць шчаслівымі ўсіх на зямлі, зло ў дабро перайначыць. Прайшло шмат год з тае пары. Але і сёння пацвярджаю, усмешку радасці, сябры, на вашых тварах всё шукаю. Другі мой верш. Ён гаворыць пра тое, што іншы раз да нас прыходзяць зусім нечаканыя госці. Як марыла заўсёды мець сяброўку, з якой прагульвацца было б мне лоўка, з якой магла б сакрэтамі дзяліцца, ці бавіць час, ці разам весяліцца. Знянацку тут аднойчы заляцела адна вар'ятка. Што яна хацела? Шалела шмат і мітусню ўчыніла. Мяне пры гэтым жудасць ахапіла. Гарбату піўшы, нават не ўяўляла, што ўжо ахвяраю сяброўства стала. А госця лётала сабе па хаце, усё рабіла бы на аўтамаце, вынюхвала, тварог пакаштавала, пішчэла нудна, вуха казытала. Затым у мёд ушчыміла сваю лапу. Аж здрыганулася я на канапе, падскочыўшы, крычу: «Ты што, хацела, каб я ўсе выбрыкі твае цярпела?» Рукой махнула: «Бач, якая штучка!» І муха трапіла сама ў ліпучку. Ну і апошняе на беларускай мове. Называецца яно «Будь здароў». Калі хочаш быць здароў, не хадзі да дактароў, бо ў вялікай той чарзе, пэўна, схопіш ОРЗ. Паспеў ногі перамачыць, дык пакуль пачнуць лячыць, надаюць паперак тых, каб праверыць зрок і слых. І сумелася я тут. А нашто мне гэты жмут? Я ж прыйшла нямоглаю з іншаю хваробаю. Растлумачыла сям'я, зразумела ўсё тут я. Трэба добры зрок нам мець, каб у лужу не ўляцець. Ну, а слых патрэбен мне, каб пачуць, што дождж ідзе, не высоўвацца тады і далей быць ад бяды. Паважаю дактароў. Усім жадаю, будзь здароў, і няхай у той чарзе не далічацца цябе. Дзякуй вам вялікі за ўвагу. І ведаю, што мы яшчэ сустрэнемся. Напэўна, іншы раз я ўжо буду гаварыць па-руску. Ну вось, такія мы беларусы. І па-руску, і па-беларуску добра валодаем і тым, і іншым языком, і той, і іншай мовай. Да новых сустрэч, сябры.